Еўразвяз ухваліў сектаральныя санкцыі супраць афіцыйнага Менску. Лукашэнка пагражае аб'яднанай Еўропе новай хвалі нелегальных мігрантаў, а дзяржаўныя чыноўнікі заяўляюць, што дыктатара спрабавалі забіць амерыканцы. Класічная карціна для пацыентаў вядомай клінікі ў навінках. Ну а мы паспрабуем разабрацца ў няпростых дачыненнях разам з вядомым палітычным аглядальнікам Аляксандрам Класкоўскім і палітолагам Андрэем Ягоравым. Вітаю вас, спадарства. Добрый вечар. Добрый дзень. Еўразвяз узгадніў сектаральныя санкцыі супраць рэжыму, ўжо неўзабаве яны будуць апублікаваныя. Выглядае на тое, што гэтым разам усё вельмі сур'ёзна для Аляксандра Лукашэнкі. Як вы думаеце, спадар Аляксандра? Так, сапраўды, так далёка Еўразвяз у санкцыях яшчэ не заходзіў. Яго заўжды крытыкавалі за лішнюю асцярожнасць, за марудлівасць, што там шасцерні гэтай бюракратычнай машыны вельмі марудна праварочваюцца. Але тут вось гэта скандальная пасадка ў прыватнасці самалёта кампаніі Ryanair, я думаю, стала такім каталізатарам. Ну і ўвогуле самае галоўнае, што беларускія ўлады, яны ж не спыняюць рэпрэсій і не думаюць выпускаць з турмаў палітзняволеных, хаця тут нейкія сігналы нібыта даходзяць, але па вялікім рахунку карціна не мяняецца, і таму ўсё лагічна з боку Еўразвязу. І гэтыя санкцыі сектаральныя, паколькі яны закрануць калій, нафтаперапрацоўку, банкаўскую сферу, гэта будзе сур'ёзна. Ну, прэм'ер-міністр Галоўченка кажа, што гэта прыблізна 3% валавога ўнутранага прадукту падзення. Гэта ўжо немала, але насамрэч гэта можа быць і болей сур'ёзны ўрон. Сёння, напрыклад, міністр абароны Віктор Хрэнін кажа пра тое, што ідзе глабальная проксі-вайна з удзелам транснацыянальных эліт. А таксама ён запэўнівае, што ў Беларусі ёсць самыя вялізныя доказы таго, што амерыканцы спрабавалі забіць Аляксандра Лукашэнкі і што зараз ідзе гібрыдная эканамічная вайна супраць Беларусі. Спадар Андрэй, як вы бы пракаментавалі вось паток гэтай свядомасці, на каго ён разлічаны, вось увесь гэты фарс? Ну, гэта цяжка сур'ёзна каментаваць, толькі як, ну, такія выкрутасы дзяржаўнага дыскурса, там дыскурса дзяржаўнай прапаганды. Таму яны гэтую версію са змовай раскручваюць ад самага пачатку там рэвалюцыйных падзеяў у Беларусі і працягваюць далей, ну, весці вось да такога кшталту інфармацыйна-прапагандысцкую вайну. Ну, натуральна, гэта разлічана па большасці на там беларускае насельніцтва і жаданне, так бы мовіць, пераканаць частку граждан, каб яны перайшлі вось на боку спрыняцця карціны свету менавіта такім чынам. Ну, але я думаю, што гэта даволі сумнеўная перспектыва, што гэта можа быць дасягнута. І ўсё ж такі беларускія ўлады кажуць, што яны не баяцца ніякіх санкцыяў, аднак пад санкцыі, тым не менш, патрапілі і расійскія бізнэсоўцы, напрыклад, вялікі сябра Лукашэнкі Гуцырыў. Наколькі для расійскіх бізнэсоўцаў ўвогуле важна абмінуць гэтыя санкцыі і ці ўдасца, спадар Аляксандра, як вы думаеце? Так, патрапіў Гуцырыў, і я яшчэ падкрэслю, што з нафтай праблемы, таму што яшчэ з траўня шэраг расійскіх кампаній буйных перасталі, наколькі вядома, пастаўляць нафту на нафтан Наваполацкі, засцерагаючыся менавіта гэтых санкцый. І на гэтым фоне, дарэчы, Масква можа згуляць у сваю гульню. Яна можа падвесіць беларускага хаўрусніка так, каб дамагчыся вось гэтых сваіх мэтаў у плане падпісання саюзных праграм, магчыма, у плане размяшчэння вайсковай базы, продажу нейкіх актываў. Цяпер вельмі зручны момант. Існуе нават такая, праўда, канспіралагічная, недаказаная, але па-свойму важкая версія, што Расія, магчыма, і падштурхнула вось беларускія ўлады на пасадку гэтага самалёта. Ва ўсякім разе, калі задаваць вось гэта класічнае пытанне, каму выгадна, то безумоўна, што гэта эскалацыя напружання паміж беларускім рэжымам і Захадам, гэта лье ваду на млын Масквы, і гэта дазваляе ямчэй прыціскаць беларускага хаўрусніка і хутчэй дасягаць вось гэтых сваіх вялікадзяржаўных мэтаў.
У сувязі з гэтым тады ўзнікае пытанне, і я яго скірую да спадара Андрэя. Ці ўсё ж такі вось зараз, улічваючы той факт, што палітвязням прапануюць пісаць вось гэтае прашэнне памілаванні, таксама за чацвёртым пакетам санкцыяў, магчыма, у хуткім часе таксама будзе прыняты і пяты пакет санкцыяў, то што рабіць Лукашэнку? Альбо ўсё ж такі выпускаць палітычных зняволеных і ісці на дыялог, ці ўсё ж такі прасіць дапамогі ў Расіі, у тым ліку магчыма нейкай, фінансавыя альбо вайсковыя дапамогі. Як вы лічыце, як будзе дзейнічаць Александр Лукашэнка? Лукашэнка знаходзіцца, канешне, у складанай сітуацыі. Тут але нам трэба, адназначна так аддаваць справаздачу ў тым, што зараз беларускія ўлады яны кантралююць унутраную палітычную сітуацыю, а самое грамадства знаходзіцца ў сітуацыі дэмабілізацыі. І наўпрост санкцыйны ціск, які з'яўляецца вельмі сур'ёзным, і, канешне, гэта фактар, які аслабляе гэты бягучы рэжым, яны наўпрост не вядуць да зменаў сітуацыю ў Беларусі. І для Лукашэнкі, у прынцыпе, кааперацыя з Расіяй гэта там небяспечна, таму што кошт, які зараз патрабуе Расія, ён вельмі высокі, ён звязаны з тым, што трэба будзе аплачваць гэта вельмі значнымі кускамі суверэнітэту і аддаваць сваю ўладу. А ўлада для Лукашэнка гэта вельмі такая персанальная рэч, ён не жадаў яе аддаваць ні беларускаму народу, і Расіі таксама не жадае аддаваць, таму да апошняга гэта будзе такая гульня і супраціў спроба за сімвалічныя саступкі там выбіць з Расіі некія рэальныя прэферэнцыі, але гэтая палітыка не надта спрацоўвае апошнія гады, і наўрад ці яна спрацуе. Наконт дыялогу, унутранага дыялогу ў краіне, тут усё таксама вельмі складана, без новай нейкай сітуацыі палітычнай мабілізацыі і нарошчвання ўнутранага ціску, выключна за кошт знешняга ціску. Наўрад ці гэта будзе ўнутраны дыялог з спробу дыялогу з Еўрапейскім саюзам, нейкія спробы дзеянняў, звязаных з магчымым вызваленнем палітычных вязняў, могуць мець месца, то бок могуць быць такія сігналы, якія лукашэнкаўскі рэжым будзе спрабаваць дасылаць Еўрапейскаму саюзу, якія з пункту гледжання захаду будуць успрымацца як пазітыўныя і ўрэшце рэшт могуць прывесці да пачатку хаця б нефармальнай размовы пра змену адмену санкцый. Больш за тое, Лукашэнка далёка не як бы скіраваны на такі дыялог. Ён наадварот увесь час разжыгае гэты канфлікт. І вось чаго варты учорашняя ягоная заява пра тое, што і беларускага міністэрства замежных справаў, што аб'яднаная Еўропа 80 гадоў таму напала на Беларусь, і што ён хоча зрабіць, паспрабаваць натрываласць праверыць межы Еўропы. Спадар Александр, да вас пытанне, як вы думаеце, ці сапраўды гэтыя пагрозы ў еўразвязі могуць успрымаць сур'ёзна, ці не чакаць яшчэ большага наплыву нелегальных мігрантаў, як мы ўжо назіраем апошнімі тыднямі? Натуральна, што найперш суседзі, найперш Літва зведвае ўжо дыскамфорт ад таго, што вось гэта плынь мігрантаў вельмі вялікая, яна значна ўзмацнілася, як вядома, ўжо сёлета з пачатку года літоўскія памежнікі ў некалькі разоў болей гэтых нелегалаў спаймалі, чым за ўвесь мінулы год. І тут як бы не адхрышчваўся беларускі бок, як бы не запэўніваў, што, маўляў, нашы пагранцы глядзяць як раней пільна, факты, лічбы яны сведчаць пра іншае. І зрэшты Александр Лукашэнка учора так не вельмі прыхавана нават гэту пагрозу абмаляваў для захаду, што, маўляў, калі вы нас ціснеце, дык ці ж вы звар'яцелі, каб патрабаваць яшчэ ад нас пільнага ахоўвання мяжы. Іншая рэч, як гэты сігнал будзе ўспрыняты. Беларускі бок думае, што ён такім чынам падвышае вось стаўкі ў гэтым торгу магчымым, пра які мы гаворым. Але я думаю, што Еўропа, асабліва вось пасля
гэтага інцыдэнту з пасадкай авіялайнера і з арыштам Рамана Пратасевіча, яна ўжо іначай глядзіць на беларускі рэжым, не толькі што там унутры краіны нешта не тое ён робіць, а што гэта пагроза міжнароднай бяспецы, там мацнейшыя выразы ў дачыненні да беларускага рэжыму ўжываюцца, і таму вось гэты такі слаба прыхаваны шантаж, ён можа выклікаць яшчэ болей рашучыя захады Еўропы. Думаюць, што Мінск такім сам такім чынам даможацца, што яму зноў пачнуць даваць грошы на абуладкаванне мяжы. Не, яны, думаю, Брусель хутчэй літоўцам дасць і палякам, а на беларускі рэжым будзе ціснуць яшчэ мацней, каб не паказваць, што гэты шантаж праходзіць. А што датычыць больш такіх, ну, сур'ёзных крокаў з боку Еўропы і, канешне ж, у тым ліку НАТО, бо міністр абароны Расіі Сергей Шайгу заявіў, што нібыта НАТО сцягвае войскі да мяжы Беларусі і Расіі. На ваш погляд, спадар Андрэй, як альянсе могуць адрэагаваць вось на гэтыя заявы? Ці ўвогуле чакаць нейкага, ну, сапраўды супрацьстаяння такога сур'ёзнага у сувязі вось з сітуацыяй у Беларусі і нарастаннем гэтых канфліктаў? Не, не варта чакаць ніякага абвастрэння. Тут ну, пакуль што гэта толькі рытарычныя заявы там з боку Расіі, на якіх НАТО адрэагуе выключна рытарычна. Нейкае сапраўды абвастрэнне можа пачацца толькі тады, калі краіны суседзі Літва, краіны суседзі Беларусі, там Літва, Латвія, яны апынуцца перад рэальнай нейкай пагрозай, якая можа сыходзіць з тэрыторыі Беларусі, і гэта не нават тая колькасць мігрантаў, якая сёння прасочваецца праз мяжу, а нейкія больш сур'ёзныя рэчы. Магчыма, калі тут будзе ўведзены нейкі расійскі вайсковы кантынгент, там все вайсковыя базы, то гэта нейкім чынам зменіць адносіны НАТО у дачыненні да Беларусі, але да гэтага наўрад ці што-небудзь сур'ёзнае тут будзе адбывацца. Хутчэй пакуль што я думаю, што гэта такія гульні беларускіх уладаў з міграцыяй нелегальнай прывядуць да таго, што еўрапейцы пачнуць інфраструктурна умацоўваць сваю мяжу, ўжо літоўцы кажуць пра пабудову плоту на мяжы з Беларусю, што прывядзе яшчэ да большай ізаляцыі Беларусі. Спадар Александр, яшчэ вось пытанне з нагоды паездак. Прынамсі, Светлана Ціхановская аб'ездзіла шмат вось еўрапейскіх краінаў апошнімі тыднямі. Наколькі, на ваш погляд, гэта плённыя вось такія паездкі ў працягванні пытання Беларусі вось на міжнароднай арэне і прынамсі ў Еўропі, ў Брусэлі? Ну, тут дасягнуты вялікія поспехі, і гэта тая праца, якую лагічна працягваць, але хачу падкрэсліць, вось пра гэта ўжо Андрэй Ягораў казаў, што без нейкага варушняку, кажучы сленгам у Беларусі, ніякія там захады замежныя, яны самі па сабе не прывядуць да перамен. А вось у гэтым плане мне здаецца, што замежныя штабы трошкі, так бы мовіць, правіслі. Нейкай выразнай стратэгіі яны не прапануюць. Тыя планы, якія былі прэзентаваныя, яны ўжо не спраўдзіліся. Напрыклад, быў план ўжо ў траўні пасадзіць Лукашэнку за стол перамоваў. Натуральна, гэта правалілася. Канешне, тут лёгка кідаць камяні ў гэты гарод. Насамрэч, калі няма рэвалюцыйнай сітуацыі, калі цана выхаду на вуліцу шалёна ўзнятая, то тут сапраўды нешта прыдумаць. Рэвалюцыі штучна не ствараюцца, так бы мовіць. Але ўсё ж нейкая болей выразная прапанова, што рабіць тым людзям, якія хочуць перамену Беларусі, яна мусіць быць. Таму што рэжым, вось глядзіце, гуляе. Ён перакінуў на 23-й год мясцовыя выбары, ён нешта маракуе там з канстытуцыяй, гэтак далей. А як вось будуць дзейнічаць апаненты Лукашэнкі, якую гульню яны прапануюць у гэтым кантэксце, пакуль што не вельмі зразумела. І яшчэ, вось, ведаеце, шмат такіх з іх боку, ну я б сказаў, рэвалюцыйных пракламацый. Хоць гэты перыяд прайшоў ужо вулічнай актыўнасці, але па інерцыі вось генеруюцца такія нейкія лозунгі, якія ўжо, відаць, не кранаюць, а могуць нават і раздражняць. Таму тут трэба думаць над рыторыкай, трэба думаць над піярам, над працай і у тым ліку звяртацца да розных катэгорый. Не толькі вось пасіянарыяў, не толькі гэтых неверагодных, якіх называюць, але і да балота, якое электаральнага балота, я маю на ўвазі, якое складае значную частку насельніцтва Беларусі. Дзякую вам вялікі за гэтую размову.